Нешмат хто ведае, якія дзівосы адкрываюцца ў казках і відарысах дзяцінства. Бо калі мы дзецьмі слухаем і мроем, мы думаем толькі напалову сфармаванымі думкамі, а калі дарослымі спрабуем згадаць, то мы становімся цьмянымі і празаічнымі ад атруты жыцця. Але некаторыя з нас прачынаюцца ўначы з дзіўнымі фантомамі зачараваных пагоркаў і садоў, фантанаў, якія спяваюць на сонцы, залатых абрываў, што навісаюць над шумлівымі марамі, кампаній цёмных герояў, што едуць на белых конях уздоўж краёў густых лясоў. І тады мы разумеем, што мы зазірнулі праз вароты з слановай косткі ў той свет цудаў, які быў нашым перш, чым мы сталі мудрымі і няшчаснымі.